Да, значить, у нас тут творчий колектив з трьох авторів, тому що у гэтым годзе падчас даследавання ў наврах было 3 дазволы, 3 адкрытыя лісты, і кожны з авторов гэтага доклада займаўся нейкай сваёй часткай помніка. Значит, літаральна некалькі словаў пра курганны могільнік Навр. Помнік вельмі давно вядомы ў навуцы, узгадваецца ў археалагічнай карце Пакроўскага, размяшчаецца ён у басейне вілі, дакладней у басейне аднаго з прытокаў вілі ракі Узлянка, і помнік давно даследуецца археолагамі. Першыя працы тут былі праведзены ў 1934 годзе Аленой Цыгак-Голубовичем, Владимиром Голубовичем. Яны раскопали 29 курганоў. Пасля у 1987 годзе тут працавала археалагічная экспедыцыя на чале з Валентином Наумовичем Рабцевичем і Александром Николаевичем Плавинским, калі быў зняты яшчэ адзін план могільніка і даследавана 9 насыпаў. И с 2012 года, в 2012, 2015, 2016 годах тут проводятся расследования экспедиции под моим кіраўніцтвам. Могильник складывается с 2 групп. Это основная курганная группа и другая курганная группа ближе до берега озера. Треба сказать, что попередние все доследы они проводились в этой курганной группе. Ну и еще 10 ось тут была маленькая невеличкая группа курганная, которая целиком была раскопана Голубовичами у 1934 года. Что тычыцца основного могильника, снятый его план. На этом плане чорным позначены курганы, раскопаны в 1987 году, раскопами позначены курганы 12, 15, 16 годов. А вось у другой курганной группе до гэтага часу даследаванне не проводилось. И одной из методов прац этого года было вывучение и курганов этой группы. Что тычыцца основной группы, вот тут некоторые материалы с попередних доследов, 12 год, вот такие классичные 11 стагоддзя, первая полова 12 стагоддзя, абсолютно такие классичный краеведский некрополь. Единственное, что вылучае его, вот эту первую группу з астатніх могільнікаў, это наявность такого великой колькости предметов узброения у мужчинских похованиях и специфичный тип використання пацеру. То бишь бисер мясцовые женщины використовували для расшивания головных уборов, як это было выявлено у 15 году на поховании маленькой девчинки, где все находки дробных патерок были вокруг головы. Это материалы 16 года. И что тычыцца пахавальнага обряда, могильник, он таки дастаткова аднастайны. Это ўсё, группа аднастайная, это ўсё пахаванні по обряде ингумации. И только вось у одном кургане 75 была ингумация, а у ногах кремация. Причем они синхронные, сделаны это действие в 11 стагоддзі. Можно мерковать, что это просто кремация здесь по неких экстремальных причинах. У гэтым годе были протягнуты доследования первой группы. Власне кажучи, гэтые доследования проводили со мной. Было доследовано 2 курганы, курган 113 и 115. И так само был закладен еще один раскоп, уже поза межами могильника. Мета его было проверить магчимость наявности побач сельского поселища. Что тычыцца пахаванню, курган 113 моцна пошкоджены перакопом, у ім было дзіцячае пахаванне. Ну, скажем так, такая каша с дзіцячага пахавання, у ім была косткі перакладзены, усе практычна. Але ўдалося аднавіць круговы гаршок з хвалістым орнаментам і знойдзена фібула і бранзалет. Цікаво, што абодва прадметы абламаныя. То бишь фібула з адламанай галоўкай была просто паменшана ў дыаметры для дзіцёнка, і бранзалетик так само, класічны змеегаловы бранзалет, але ён зламаўся і яго под дзіцячую руку забілі. У Наврах такія дзіцячыя пахаванні ўжо былі, так што таксама гэта такая лакальная традыцыя выкарыстання
зламаных даростак у прыгажэння у дзіцячых пахаванняў абразу. Другі курган, вуголь вельмі такі вялікі, масіўны насып, 1,5 метра вышынёй, 12 метров дыаметрам, але, на жаль, курган вельмі моцна пашкоджаны. Вось фактычна так выглядала два пахаванні па абразе інгумацыі. Рабаўнікі кургана аказаліся людзьмі вельмі культурнымі, яны не раскідвалі косткі, а сыпалі іх на месца ў цэнтры кургана. Адзінае, што нам засталося ад інвентара, гэта кругавы гаршок. Затое час разрабавання гэтага кургана можна датаваць вельмі надзейна, таму што у запаўненні рабаўнічай яміны знойдзена савецкая капейка 1940 года, што дае дастаткова вузкую дату на самай справе ва ўмовах заходняй Беларусі. І вось гэты 40-метровы раскоп побач з курганамі, на жаль, не даў ніякіх вынікаў, то бишь тут яны не жылі, на жаль, да, селішча тут не было. Скажем так, межах працягу пошуку паселішча, таму што некропаль вялікі, гэтая група 10-120 насыпаў, тут яшчэ 12, відавочна насыпаў было яшчэ больш. Мы паспрабавалі закласці некалькі разведачных шурфоў на беразе возера Навры, усяго было 4 шурфы закладзена, але найбольш цікавыя матэрыялы былі ў шурфе 1, бліжэй да сучаснай вёскі. Тут ёсць нейкі бронзавы век, тут ёсць культура шліфаванай керамікі, і тут ёсць позняе сярэднявечча. Але вось могільніка сінхроннага, селішча сінхроннага могільніку на гэты момант пакуль мы не адкрылі. Ну і самыя цікавыя вынікі былі атрыманы падчас даследавання курганнай групы 2. Мы упершыню пачалі гэтыя працы, калі селішча праводзіць даследаванне Владимиром Александровичем, то гэты могільнік даследаванне праводзіў Александр Николаевич. Мы заклалі раскоп на месцы кургана 12. Вось так выглядае планіграфічная сітуацыя у вышынях, возле раскоп на кургане. І яшчэ один раскоп і шур былі закладзены. Курган 12 дастаткова моцна пашкоджаны зноў жа перакопамі, там усё пашкоджана перакопамі, на вялікі жаль. Вось так ён выглядаў звонку, нават звонку бачым, што ён з вялікімі ямінамі. Прычым можна дастаткова надзейна таксама датаваць, калі пашкоджаны курган. У яміне знойдзена рознае смецце Першай сусветнай вайны, а дзесьці ў гэтым месцы стаяла руская кавалерыйская частка другой тылавой лініі Першай сусветнай вайны, і, уласна кажучы, тут самае разнастайнае такое смецце знаходзіцца. Уласна кажучы, сам курган змяшчаў пахаванні. Першае пахаванне па абразе крэмацыі было высыпана на дзённую паверхню, а другое пахаванне было упускное у ямцы, упушчанай у насып. Значит, што тычыцца інвентара. Гэта інвентар пахавання 1, ляпны смаленска-полацкі гаршок, он просто ў працэсе яшчэ зборкі, і класічны набор прыгажэнняў. Абойміца ад вайнагі, набор спіралек, бронзалетападобнае скроневае кольца, што дае, в прынцыпе, магчымасць арыентавацца ў тым, што гэта якраз позні этап культуры смаленска-полацкіх доўгіх курганоў, тое ж самае, што Андрей Вячеславович показваў на прыкладзе Крылёў, ужо з'яўленне новых традыцый, і наяўнасць пласцінкавых бронзалетаў у тым же самым пахаванні, што, в прынцыпе, таксама дае дастаткова познюю дату. Другое пахаванне, гэта упускное пахаванне, таксама смаленска-полацкая кераміка, таксама вайнага, абойміца праніскі, але ёсць вельмі такая цікавая паясная накладка ў гэтым пахаванні, ёсць нейкія такія дробныя крючкі, якія трэба яшчэ разбірацца, што гэта, магчыма, гэта дэталі вопраткі, і костак дастаткова шмат, антропалогіі пакуль яшчэ няма, таму, можа быць, гэта пахаванне і не з адным індывідуумам было здзейснена. Ну і самыя цікавыя матэрыялы былі атрыманы абсалютна выпадкова. Справа ў тым, што ў лесе, акрамя кургану, ёсць такія невялічкія, зусім амаль незаўважныя па-за межамі дзірвана па городу. На нивелировочном плане, а нивелировка ажыццяўлялася праз 50 сантиметров, то бишь мы пронивелировали лес праз 50 сантиметров. Значит,
невялічкае, скажем так, повышение, хотя ему вот и не подобное на курган, и у процесса працы на курган был так себе подобно. Але в любом выпадку, ну, раз уже лес пронивелировали, то треба лес покопать, правильно? Мы заклали раскопку 64 квадратных метра, и у гэтым раскопе сразу адразу стало зразумела, што кургана тут няма. Ёсць вялікая колькасць асобных перакопаў, асобных ямінаў, якія датуюцца часам Першай сусветнай вайны. У запаўненні на дне гэтых ямінаў сустракаюцца гільзы ад трохлінейкі, калючы дрот, ну і розныя іншыя, падкова конская, да, ўсё, што патрэбна было рускаму салдату Першай сусветнай вайны і яго каню. Уласна кажучы, і вылучаецца вось пад гэтым слоем такім выкідаў перакопаў старажытная гумусаваная паверхня. І вось самае цікавае было тое, што на гэтай старажытнай гумусаванай паверхні і ў ёй былі знойдзены асобныя кальцынаваныя косткі, месцамі скаплений кальцынаваных костак і асобныя элементы пахавальнага інвентара. Перапаленыя фрагменты смаленска-полацкай керамікі, вельмі моцна апаленыя, невялічкія скроневыя колца, спіральныя праніскі. Пасля гэтага мы вырашылі пакапаць лес далей, стала цікава. Быў закладзены яшчэ адзін шурф плошчай 8 метраў, ужо фактычна на роўнай паверхні. У шурфе мы маем тую ж сітуацыю, вялікая колькасць перакопаў і пахаваная глеба, таксама асобныя кальцынаваныя косткі, асобныя дробныя фрагменты керамікі, апаленая... Ой, sorry. Чекайте, это еще не все. Спрашка железная со следами заходжання ў агні. І ў выніку, што мы маем? Для того, што ў дадзеным выпадку мы маем пахавальны помнік. Але гэта не грунтовы могільнік нават, гэта рэальна верхавыя пахаванні. Пахаванні, якія былі здзейснены ці то ў нейкіх канструкцыях драўляных, ці то просто высыпаліся на старажытную дзённую паверхню, ці то яшчэ нейкім іншым чынам. Але гэта пахаванні, гэта не грунтовы могільнік і гэта не курганны могільнік. Гэта пахаванні абсолютно нового типу для культуры смоленска-полацкіх курганаў. Такіх пахаванняў мы не маем. Вузкае датаванне пакуль гэтай з'яве даць нельга, але па матэрыялы гэта канец першага тысячагоддзя, магчыма, самы пачатак там 11-го стагоддзя. І самае цікавае ў гэтым тое, што выяўленне вось гэтых пахаванняў, яно дае магчымасць у далейшым вельмі інакш глядзець на некропалі культуры смоленска-полацкіх доўгіх курганоў, у тым сэнсе, што цалкам магчыма, што як і ў іншых славянскіх культурах пахаванні тут могуць быць здзейснены не толькі ў курганах, а і ў міжкурганнай прасторы, а ў дадзеным выпадку проста ў лесе. Адсюль галоўная выснова нашага даклада: капайце лес. Калі ёсць пытанні да групы аўтараў, калі ласка, я за ўсіх адкажу.